Распавядаць пра Полацк, на мою думку, варта пачынаць менавіта адсюль, з гэтага месца. Сафійскі сабор, верхні замак, візітоўка нашага горада. Я нарадзіўся і пражыў у Полацку амаль усё жыццё. І сакральны сэнс гэтых мясцін я зразумеў, напэўна, толькі тады, калі на некалькі месяцаў з'ехаў у іншы горад. Яшчэ адно адметнае месца на верхнім замку – это Барысаў камень. Кажуць, што трэба абысці яго тройчы, загадаўшы жаданне, і тады яно збудзе. Вось гэты масток, ён сам як твор мастацтва, я б сказаў. Людзі ім карыстаюцца ў прыкладных выключна мэтах, у першую чаргу, таму што ён спалучае два мікрараёны, цэнтр і Запалоцце. Аднак, я калі іду па ім, я проста не магу не стаць, не затрымацца тут на колькі хвілін і не агледзецца. Па сутнасці, это месца, дзе сканчаецца палата, дзе воды палаты становяцца часткаю вялікай дзвіны сакральнай полацкай ракі, якая раней мела назву Рубон. Ніжнепакроўская вуліца музеяў, можна так сказаць. Вось зараз мы знаходзімся побач з краязнаўчым музеем на будынку былой лютэранскай кірхі. За савецкімі часамі тут нават кінатэатр калісьці быў. У гэтым будынку знаходзяцца адразу два музеі. Музей беларускага кнігадрукавання і музей бібліятэка Сімеона Полацкага. Будынак з гісторыяй таксама. І вось все прашу, каб мяне пусцілі туды пад гэты шпіль, тую вежу. Тут вось якраз насупраць Багаяльнскі сабор, а роўненька праз двіну адзін у горадзе касцёл. Гэтая пляцоўка, якая роўненька за музеем кнігадрукавання знаходзіцца, мае назву «Балкон». Месца цікавае тым, што, па-першае, адсюль краявід проста выдатны. А па-другое, раней, у 2000-е, можна, у 90-е калісьці, тут любілі збірацца полацкія рок-н-рольшчыкі. Тут у гэтым будынку, па легендзе, спыняўся Пётр I на некаторы час. Праўда, ці не, невядома, але будынак гэты захаваўся з таго часу. Гэта, бадай, самы стары будынак у Полацку. І зараз тут знаходзіцца стацыянарная выстава «Прагулкі па Ніжнепакроўскай». Тут знаходзіцца унікальны для Беларусі дзіцячы музей.
Ён адметны тым, што па сутнасці там не проста нейкая экспазіцыя, так, экспазіцыі ва ўсіх музеях ёсць. А тут менавіта расказваецца гісторыя з'яўлення тых ці іншых прадметаў, што цікава заўсёды школьнікам, калі на экскурсіі сюды прыходзяць, ну і дарослым таксама, я б сказаў. І часам тут даволі цікавыя выставы праходзяць прыватных калекцый, напрыклад, выстава старых мабільных тэлефонаў. Это плошча Францыска Скарыны, адна з двух полацкіх плошчаў. Мы зараз перамясціліся на праспект Францыска Скарыны, адну з цэнтральных транспартных артэрый Полацка. Яна адметная тым, гэтая плошча, што летам тут працуе фонтан. А тут вось помнік нашаму славутаму земляку Францыску Скарыне. Колькі год таму навукоўцы вырашылі, што пад Полацкам знаходзіцца геаграфічны цэнтр Еўропы, і ў гонар гэтага вось гэты знак быў усталяваны. Ад Полацка пачаўся свет. Адна з адметнасцяў нашага горада – гэта памятны знак літары «У» нескладовай, які таксама усталяваны на праспекце Францыска Скарыны. Менавіта памятны знак, так кажа Владзімір Арлоў, бо помнік – гэта ўсё-такі адзнака памяці таму, чаго ўжо няма. А літара «У» нескладовая ў беларускім алфавіце, дзякуй Богу, існуе і жыве. 2 гады таму памятны знак пашкодзілі, і ўвесь гэты час полацкая грамада звярталася ва ўсе магчымыя інстанцыі, прасілі, каб гэты памятны знак урэшце быў адноўлены. І ў пачатку восені гэтага года нарэшце гэта адбылося. Нават яго не адрамантавалі, а поўнасцю замянілі на новы знак. Гэта таксама праца мастака Ігара Куржалава, аўтара і першага памятнага знака таксама. І вось цяпер ён у крыху змененым выглядзе радуе жыхароў і гасцей Полацка. Ноч прыйшла неспадзявана, на жаль, цэлага дня не хапіла на тое, каб паказаць Полацк так, як хацелася б яго паказаць. Аднак я думаю, што асноўныя рэчы, якія варта было сказаць пра мой родны горад, я змог да вас данесці. І вось апошні кадр нашай з вамі прагулкі, нашага праменаду, гэта вось гэты цудоўны дом канца 19 стагоддзя з вельмі цікавай гісторыяй. Тут быў гатэль, тут былі нейкія вайсковыя установы. І менавіта тут, на гэтым ганку, я хачу з вамі развітацца. Спадзяюся на тое, што гэта не апошняя сустрэча.